Непрыемны пах у горадзе. Праблема, якая доўгі час не ведала вырашэння. Зараз агідных пахаў у паветры стала значна менш. Рэалізацыя праекта па рэканструкцыі ачышчальных збудаванняў каналізацыі Брэста была распачата ў мінулым годзе. Праект прадугледжвае рэканструкцыю старых і пабудову новых аб'ектаў. Галоўная мэта – дасягненне паказчыкаў ачысткі сцёкавых вод агульнаеўрапейскіх экалагічных стандартаў. На сённяшні дзень у праект уже укладзена больш за 2 мільёны евро. В рамках этого проекта город уже приобрел одну машину по гранту Всемирного банка, Северного инвестиционного банка. Потом вторая машина на подходе – это телеинспекция, вторая будет промывочная машина. Таких машин в Бресте нет, но мы уже будем широко использовать по диагностике наших сетей. Водопровод, канализация и ливневая канализация. Нядаўна завяршыўся працэс накрыцця аднаго першаснага адстойніка. У будучым так званым дахам абзавядуцца і астатнія 5. Тым самым значна паменшыцца непрыемны пах у горадзе, адзначаюць спецыялісты. В настоящее время завершаются работы по монтажу оборудования на аэротенке и на вторичных отстойниках, которые по концу августа, начало сентября будут пущены в работу. Ведутся строительно-монтажные работы по строительству механической очистки, которая включает в себя здание решеток, песколовки и приемную камеру. Таксама поўным ходам будуецца калектар для выпуску ачышчальных сцёкавых вод у раку Заходні Буг, абыходзячы біялагічныя сажалкі. Усе работы па рэканструкцыі ачышчальных збудаванняў плануецца завяршыць у верасні 2019 года. Анастасія Кудзіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».